Ну, калі ўжо ганарыцца, то варта ганарыцца уласнымі дасягненнямі. Што такое ўласныя дасягненні? Гэта дасягненні, якія чалавек вось яму пашанцавала тут і цяпер зрабіць з дапамогай вялікай колькасці іншых людзей, так, чалавечага калектыву. То бишь, зноў жа, мае нейкія дасягненні, яны не толькі мае. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і фармуляваць гэтую нацыянальную ідэю мы сёння будзем з чалавекам, якога я даўно хацеў запрасіць на гэтую размову, але то час не супадаў, то асцерагаўся, бо надта такі чалавек разумны і на яго фоне не хацелася выглядаць нейкім неадукаваным, але што ж зробіш, нават калі буду так выглядаць, але за задавальненне паслухаць яго думкі на тую тэму, на якую мы зараз і будзем разважаць, таго яно вартае. Такім чынам сустракайце паэт, літаратар, перакладчык Максім Шчур. Прывітанне, Максім. Добрый дзень, вельмі рады быць у вас у праграме урэшце і дзякую за такі ўступ. Я спадзяюся, што для такого ўступу мне ўжо як бы нічога разумнага ад мяне не прагучыць. Не, ну слухайте, як это не прагучыць? Я вот нават читаю Википедию і там как бы сфера ваших зацікаўленасцяў описывается так: цікавіцца тэорыяй інтэрпрэтацыі, філасофіяй мастацтва, дачыненнямі культуры і палітыкі. Ну вось бачыце, тут ну як тут просто і чаканне, што чалавек сходу возьме і сфармулюем нацыянальную ідэю, але давайте мы гэта не будзем патрабаваць, прасіць ад яго вот прямо зараз, бо сфармулюе і што тады, і праграму адразу завяршаць, а можа і праект закрываць. Таму не, мы будзем разважліва да гэтага адносіцца. І Максім, я б хацеў вот ваше бачанне як чалавека, які з філасофіямі, філасофскімі тэрмінамі шмат працуе і асэнсоўвае іх. А для вас нацыянальная ідэя – гэта што? Дзякуй за пытанне. Ну, я спачатку скажу, так сказаць, усе гэтыя перабольшаныя крышачку заявы з Вікіпедыі падпраўлю, таму што, ну, я не ведаю, хто это пісаў, але это ўжо даўненька, мне здаецца, пісалася гадоў 20, напэўна, таму. Я сапраўды цікаўлюся ўсімі гэтымі рэчамі пералічанымі, але выключна як аматар, то бок, як бы для мяне гэта заўсёды было такое хобі, таму мае знаёмыя прафесійныя філосафы, вось яны ўвесь час як бы так імпліцытна папракаюць мяне ў несістэмнасці і ў такой эклектычнасці, значыць, маіх поглядаў і ўсяго астатняго, так, то бок, але я за гэта не саромеюся, таму што ў прынцыпе я сапраўды сябе ўспрымаю як літаратара ў першую чаргу, і мне якраз цікавы вось такі крышачку хаатычны падыход, так, да тэкстаў у прынцыпе, то бок я чытаю многія рэчы па-іншаму, чым чыталі б людзі, якія, скажем, гэтым займаюцца прафесійна. Вось. А пытанне гучала, што для мяне нацыянальная ідэя, так? Нацыянальная ідэя для мяне гэта ідэя ў першую чаргу, і як бы ідэя такая, вось гэтая фармулёўка сама па сабе нацыянальная ідэя, яна для мяне крышачку такая, ну, таўталагічная. Вось, таму што мне здаецца, што была такая модная кніжка ў 90-х «Уяўленыя супольнасці», і там нам даводзілі пра тое, што як бы нацыя, яна і ёсць уяўленая супольнасць, то бок калі мы это памножым, што гэта ідэя ідэі у нас атрымаецца. Вось. Але насамрэч не так усё страшна, як бы можна сказаць, што нацыянальная ідэя гэта ідэя нацыі альбо ідэя дзяржавы. Для мяне я гэта так і ўспрымаю, як пэўны такі
тое што называецца big picture, тое што вось людзі глядзяць такі пэўны фрейм, праз які яны глядзяць як бы на свет, на сэнс свайго існавання. І я мушу сказаць, што гэта ідэя ў многіх выпадках супадае вот з маім як бы фреймам і вось такім буддысцкім як бы поглядам на свет, і мяне гэта цешыць. Вось все-таки я таксама прадстаўнік гэтай нацыі, і я рады, што з многімі яе прадстаўнікамі я як бы ўсё яшчэ з'яўляюся аднадумцам. Давайте вот каб вызначыцца троху там з тэрмінамі і ўвогуле такімі катэгорыямі, пра якія мы будзем разважаць. Вось уже некалькі разоў у нас прагучала гэта нацыя і гэтак далей, але вот давайте таксама вызначымся. На ваш погляд, беларусы, беларускі этнос як нацыя, ён склаўся ці не, ці ўжо расклаўся, ці там на якой стадыі мы знаходзімся? Я выбачаюся за гэтае пытанне. Мне ўжо нават знаёмыя, якія глядзяць нашыя праграмы ад самага пачатку, сказалі: Лукашук, калі ты будзеш яшчэ задаваць гэтае пытанне, мы тебе дзе-нибудь сустрэнем і па карку надаем. Маўляў, что это за пытанне такое? Спытайся у любога паляка, ён на тебе, ці склаліся палякі як нацыя, на тебе паглядзяць як на дурня. Але справа-то ў тым, адметнасць беларусаў, што вот кожнаму свайму госцю я, баючыся, задаю гэтае пытанне, і ў кожнага свой адказ. То есть у нас нейкае нескладзенае до конца бачанне, вот у якой стадыі гэта нацыянальнага будаўніцтва мы знаходзімся, ці як? Ну і вот ваше бачанне. Я абсолютно перакананы, што нацыя беларуская склалася і доказам таго, што яна склалася, з'яўляецца вось у прыватнасці тое, што мы пра гэта размаўляем. То бок калі б яе не было б просто ні гэтай гутаркі, ні гэтай тэмы ў прынцыпе. А паколькі гэта тэма, прынамсі для кагосьці, для нас з вами, а я думаю, не толькі для нас з вами, але і для десяткаў тысяч, думаю, ваших слухачоў і для сотень тысяч беларусаў, вось, то гэта безумоўна сведчыць пра тое, што нацыя ёсць, і мае сэнс яе абмяркоўваць, мае сэнс абмяркоўваць яе ідэалогію. Вось, яна натуральна будзе ва ўсіх розная, і ўсе будуць як бы па-свойму яе трактаваць, але безумоўна ёсць для гэтага падмурак. Я, скарыстаўшыся тут, дазволю сабе скарыстацца зноў жа буддыйскай тэрміналогіяй, я назову это як бы намарупа, то што называецца по санскрыту імя форма. То бок у нас ёсць і імя, і на сваёй мове ёсць галоўная мова, як адзін з матэрыяльных фактараў існавання, вось, а ёсць і рупа, то бок як бы фізычная існасць краіны з назвай Беларусь, да якой мы ўсе нейкім чынам адносімся. І вось гэтыя нашы адносіны да канкрэтнай краіны, да матэрыяльнага факта яе існавання пры дапамозе іншых матэрыяльных фактаў, яны ў прынцыпе і як бы і вызначаюць таго, што мы прадстаўнікі гэтай нацыі. Нават тыя, хто лічыць, што такой нацыі як беларусы няма, ён усё нейкім чынам дачыняецца з краінай Беларусь. Ну вот, умоўна кажучы, ну вот ёсць катэгорыя людзей, якія лічаць, што Беларусь павінна належаць рускім, напрыклад. Не беларусам, а камусьці яшчэ. Ну, у прыватнасці, у іхным выпадку, скажем так, рускім. Вось. Чаму? Ну, таму, што там вот Расія, а яны будуць казаць, яно заўсёды так было. Вось. Адным словам, я потым магу расказаць, чаму так адбываецца. Але просто нават тыя, хто адмаўляе сам сабе ў беларускай тоеснасці, тым, што думае пра Беларусь, ці думае Беларусь, як кажа Мацкевіч, ён усё адно пацвярджае сваю прыналежнасць да беларускай нацыі, да гэтай тэмы. Разумееце, што я маю на увазе. То бок, вось такія у нас ёсць беларусы. Ёсць і іншае. Я, дарэчы, не адкрыю, думаю, вялікага сакрэта. Макс жыве зараз у Празе. Так вось, у Празе у мяне там год ці паўтары таму была прэзентацыя, і пасля прэзентацыі да мяне падышла пара мясцовых беларусаў і сказалі: Зміцер, ты не разумееш, нам трэба рабіць усё магчымае, каб вот ад гэтай саманазвы беларусы пазбавіцца. Гэта клеймо чорнае, вот гэта саманазва беларусы, мы ліцвіны, і таму, калі мы будзем працягваць называцца беларусамі, светлай будучыні у нас як у нацыі няма. Як вы да гэтага ставіце? Гэта пытанне дыскутабельнае, давайте будзем галасаваць, але першым чынам я параю такім людзям: памяняйце назву краіны.
Вот просто возьмите и поменяйте назву краіны. Просто пераканайце увесь свет, а гэта, до рэчы, часам і атрымліваецца, але скажем так, не кардынальна. Атрымліваецца пераканаць, напрыклад, заходнікаў, каб яны замест белая Расія пачалі казаць Беларусь, то бок пераймалі гэтую назву ў арыгінальным беларускім гучанні Беларусь. Тады, в прынцыпе, але яны яе не мяняюць. Яны просто мяняюць шлях запазычання гэтай назвы, але не мяняюць саму назву. Уявіце сабе, калі б, ну, дарэчы, ёсць, напэўна, розныя прыклады, але уявіце, што дзе-небудзь там дзе-небудзь у, не ведаю, Еўропе ці в Афрыцы ці в Азіі хтосьці захацеў называць Беларусь Вялікая Літва, напрыклад, ці Крывія. Не так істотна, але ёсць такія былі праекты. Вось. І зрабіў з гэтага закон і заканадаўча замацаваў, што цяпер вот наша краіна будзе, гэтая канкрэтна краіна Беларусь будзе называцца ў нашай мове вось так. І адпаведна просто, бо так больш правільна, і адпаведна там перавядзе гэтую дакументацыю, гэта сустрэнецца з пратэстам і непаразуменнем. Таму што існуе пэўны кансэнсус міжнародны, які нашу краіну абазначае як Беларусь. Мы можам самі сябе як заўгодна хацець абазначаць, але мы з'ява як бы глобальнай палітыкі, разумееце, мы жывём у кантэксце, мы як бы тэрыторыя, ад якой, якая з'яўляецца матэрыяльным падмуркам існавання нашай нацыі, замацаваная под такой назвай. І я разумею, што гэтая назва гістарычна абумоўленая, яна ўзнікла як узнікла, было шмат спрэчак. Быў такі Бенедыкт Дыбоўскі, напрыклад, які лічыў паўстанец 63-го года рэпрэсаваны, які потым у Сібіры доўга жыў, даследаваў Сібір, потым вярнуўся. Вось. І ён лічыў, што правільная назва Беларусі Белаляхія. Белаляхія, а не Беларусія, таму што мы як бы бліжэйшыя да палякаў, чым да рускіх. І ён паслядоўна праводзіў у сваіх тэкстах эсэ назву Белаляхія, але з нейкай прычыны загадкавай не замацавалася гэтая назва. Ну, вось як варыянт прапаную. Я ўсё разумею, што як вы яхту назавёце, вось гэты рус у гэтым, у нашай назве, гэта вось, ну, это карма, так, трэба з гэтым нейкім чынам жыць. Вот думаць Беларусь, гэтая фраза у вас прагучала некалькі разоў, і прычым з такой падачай, што неважна, у якім можа быць кантэксце, але калі ты думаеш Беларусь, гэта ўжо і прыналежнасць да нацыі, гэта ўжо і прыналежнасць да вось гэтай тэрыторыі, да гэтай дзяржавы, ну, да гэтага месца. Тым не менш, вот як вам падаецца, калі мы думаем Беларусь таким чынам, я просто прыгадываю, напрыклад, размовы свае у калонах падчас акцый 20-го года, і калі ідуць усе под чырвона-белымі сцягамі, но адныя думаюць Беларусь так, что я супраць Лукашэнкі, но я за Путина, я за Россию. Другие под чырвона-белымі сцягамі, я супраць Лукашэнкі, я за незалежную Беларусь, но не приставай ко мне со своим беларускім языком. Ну і как бы третья частка, безумоўна, гэта ты, якія і за дзяржаўную мову беларускую, за суверэнітэт, незалежнасць, ну і безумоўна там за новыя выбары без Лукашэнкі і гэтак далей. То есть, нягледзячы на вот такую розніцу дыаметральную у бачанні, можа быць, далейшага шляху гэтай вот Беларусі, гэта ўсё адно, как бы адно думанне Беларусі, гэта ўсё адно ў адным ключы, ў адным рэчышчы, ці як? Ну, гэта адно думанне Беларусі, але не зусім у адным ключы. Вось я вам шчыра скажу, Зміцер, я вось да гэтай гутаркі рыхтуюся з 23-го года, як мінімум, вось, калі не раней. І ўсё ж вось такой выніковы, напэўна, нейкая такая кропка з'явілася сёння раніцай. Я прачнуўся, і вось мяне просто асяніла. Рэч у тым, што я нейкі час таму рабіў стрым з назвай «Будызм і беларуская нацыянальная ідэя». І тое там, в прынцыпе, пастараўся патлумачыць. Тым не менш, мне там бракавала вось аднаго матэрыяльнага складніка, я нешта яго прапусціў. Ну, дакладней не прапусціў матэрыяльнасць яго. Это менавіта мова. Тое, што
што называю, у нас просто вось як бы у буддыстаў вось гэтая намарупа імя форма яно як бы разам заўсёды ідзе, а варта было падзяліць, то бок аддзяліць мову ад краіны. І вось я гэта зразумеў фактычна сёння. Ну, мова это ж матэрыяльны факт, як бы матэрыяльны складнік, мы не можам яго адмаўляць. І гэта вельмі важны фактор для стварэння тыпалогіі вось гэтых розных нацыяналізмаў ці падыходаў да мыслення пра краіну. І я фактычна адразу гэта усвядоміў, што вось у мяне ўзнікла такая таблічка, як бы каму фактычна каму належыць мова і каму належыць краіна. Это як бы вельмі важны момант. Вось ёсць нацыяналізм грамадзянскі, усім вядомы, які лічыць, што мова належыць краіне. То азначае, што краіна першасная, а якая б мова не была, яна ёсць мовай краіны. То бок беларуская, расейская неважна, гэта мы ўсе беларусы, гэта ўсё нашыя мовы. Вось. Гэта ёсць тыповы грамадзянскі нацыяналізм, вось згаданы мною і вамі Мацкевіч, ён для мяне вот адзін з прадстаўнікоў, але знайшлося болей нашмат, я просто не настолькі ведаю. Мне здаецца, што большасць нават людзей, якія выходзілі ў 20-м годзе і якіх часам называюць вось, ну, крышачку, может быть, грэбліва так вот невероятныя, хаця яны і самі сябе так называлі, вось, яны якраз належалі да гэтай плыні, да грамадзянскага нацыяналізма. Ну, у свой час я прачытаў выдатную кніжку Юліі Чарняўскай «Беларусы ад тутэйшых да нацый», на расійскай мове напісаную, вось, дзе вельмі таксама вось станаўленне нацыі вось гэта апісваецца, і гэтае вось такое ліберальнае стаўленне да моўнай сітуацыі там таксама ёсць. Гэта грамадзянскі нацыяналізм. Ёсць людзі такія, ну вот, якія лічаць, што краіна павінна належаць мове. Бок мове зразуметай як суб'ект, это значыць як этнас. Что наша краіна Беларусь, она не здарма называется Беларусью, значит, что там павінны як бы дамінаваць і быць тытульнай нацыяй беларусы. Вось гэта тыповы этнічны нацыяналізм, про які мы таксама ведаем. Вось, і в прынцыпе, я думаю, что большасць удзельнікаў вашай перадачы яны якраз належаць менавіта да гэтай плыні, так? Мы у сучаснасці гэта плыня, якую запачаткаваў Каліноўскі. Вось для мяне самым выразным ідэолагам з'яўляецца Купала, Абзіраловіч, Самойла. Вось, у сучаснасці, напэўна, Зянон Пазняк, безумоўна. То бок гэта зразумелая нам таксама плыня. Ну, а ёсць плыня абсалютна, якая не звяртае ўвагу на мову, а лічыць, што проста краіна павінна належаць краіне, то бок дзяржаве. Это дзяржаўнікі такія, да? Вось для іх галоўны дзяржаўны суверэнітэт. Гэта тыя, хто сёння знаходзіцца ва ўладзе. Я думаю, што ім нейкая ідэалогія, хаця вось яны перыядычна выпускаюць там нейкія падручнікі па ідэалогіі, я нават так пагартаў, там абсалютна нічого цікавага няма, і галоўна няма нічого праўдзівага. Вось. Это для іх абсалютна неістотна. Это для іх галоўнае што? Гэта утрымаць уладу. Вось. Суверэнітэт мае не народ, а той, хто здольны яго абараніць. А хто здольны яго абараніць? Той, хто валодае як бы найбольш сучаснай зброяй. А якая зброя ўсё яшчэ лічыцца самай сучаснай перадавой? Ядзерная. Вось таму наш нелегітымны кіраўнік увесь час просіць ядзернай зброі, увесь час, так сказаць, у ценю Расіі існуе, таму што ён не верыць у тое, што суверэнітэт можа быць нейкі дэмакратычны, што ён можа быць знізу. Для яго это ўсё падман. Ён лічыць, што суверэнітэт забяспечваецца толькі нейкай вот геапалітычнай прыналежнасцю, вось, і што ўсе краіны Еўропы вось гэты дэмакратычныя, яны не суверэнныя, бо іхны суверэнітэт забяспечаны выключна іхным удзелам у НАТО, хаўрусам з ядзернымі дзяржавамі і гэтак далей. Таму вось такое грэблівае стаўленне гэтага спадара да кіраўнікоў іншых краін, так? Польскага прэзідэнта і іншых. Так, ён просто не лічыць, што яны насамрэч кіраўнікі суверэнных дзяржаў. Там у яго такое спецыфічнае бачанне суверэнітэту. Вось. І гэтае бачанне мы можам на яго глядзець як заўгодна, але мы павінны разумець, як бы, так? Ён лічыць, што дайце мне ядзерную зброю, вось, і Беларусь будзе вечная. Вось. Бо без ядзернай зброі вельмі хутка будзе гэтага суверэнітэту пазбыцца. Ну, вось такая логіка. Як бы я называю яе логікай кшатрыяў, так? Это была такая каставая роль, то бок фактычна это логіка як бы фашызма, ну, з майго гледзяшча. Вось, то бок логіка дзяржаўнага фашызма. То бок вось мы тут, мы каста, мы трымаем уладу, мы яе забяспечваем, это наш суверэнітэт, не замінайце нам, так сказаць, і ўсё будзе добра. Ну,
Вось гэта плыня третья, можна сказаць, а четвертую я абазначыў як уласную, калісьці вынайшаў у 2003 годзе, яшчэ напісаў артыкул з назвай «Культура і тэрыторыя». Вось, і там як бы вот эта ідэя недзяржаўнага суверэнітэту, якая дзіўным чынам актуалізавалася пасля 20-го года ў нас. Таму што я маю на ўвазе? Это, грубо кажучы, калі мова належыць мове, то бок культура належыць этнасу, але няма ніякай дзяржаўнай як бы структуры, на якую можна абаперціся і якая яе ахоўвае. То бок яна існуе незалежна па-за межамі дзяржавы і, можа быць, нават па-за межамі палітыкі. Для мяне прыкладам такога існавання з'яўлялася існаванне шматтысячагадовае гебрайскай дыяспары, калі у гебраяў не было сваёй дзяржавы, і яны фактычна, дзякуючы сваёй культуры менавіта і дзякуючы рэлігіі сваёй адметнасці, змаглі выжываць і так да канца і не асіміляваліся, і толькі вось у 20-м ужо стагоддзі стварылі фактычна уласную дзяржаву. Для нас это беларусаў таксама актуальна, таму што мы бачым праекты такія вось як дыгітальная Беларусь. Ось, то бок віртуальнае такое стварэнне прастора, віртуальная тоеснасць. У нас як бы, ну, што казаць, у нас забралі ў многіх краін, так, многія вымушана яе пакінулі. Вось, і тое, што мы туды вернемся, это мара, але гэта, ну, як бы, скажем так, невядома, як яно яшчэ будзе. Вось, і што паміж тым? Трэба ўсё адно захоўваць. Вось недавно Ціхановскі сказаў такую амаль скандальную рэч, што, маўляў, беларусам трэба ствараць нейкія свае астраўкі. Вось, і адразу там панеслася, што, маўляў, о, як это сам. Гэта абсалютна разумная ідэя. Я не хочу сказаць, каб это былі нейкія гетта, ні ў якім разе. Вось, але пэўныя менавіта вось гэтыя хабы, вось такія вот гнёзды, я не ведаю, астраўкі уласнага культурнага жыцця павінны быць. Нават я калісьці, як толькі быў пераехаўшы за мяжу, думаў пра нейкую таксама аўтаномію, але я думаю, гэта не зусім рэальна ў сучасных варунках стварыць недзе беларускую аўтаномію. Але чаму не стварыць беларускі нейкі там сквот, чаму не стварыць беларускі кібуц, калі мы ўжо кажам пра гебрайскую традыцыю. Также фактычна пачыналася як бы засяленне Палестыны. То бок это была нізавая ініцыятыва, і людзі кіраваліся нейкай ідэяй, так? Не ўсе з іх былі сіяністамі, скажем так, некаторыя проста былі лібертарнымі ідэямі кіраваліся. Вось, то бок ёсць розныя спосабы рэалізацыі вось гэтай як бы уласнай культуры і выжывання культуры ў свеце. Згадаем, што не ўсе народы і да сёння маюць свае дзяржавы, як бы так, такія курды, напрыклад, якія стагоддзямі за іх змагаюцца і так далей. Ёсць розныя прыклады. Беларусам пашанцавала ў тым, што сваю дзяржаўнасць яны маюць. Вось. Ну як пашанцавала? Мы бачым, што это такая абаюдавострая зброя. З аднаго боку, як бы гэта забяспечвае тое, што каля плюс-мінус 10 мільёнаў людзей записывае сябе да беларускага этнасу, так, грамадзянства, нацыі. Вось, а з другого боку мы бачым, што паколькі палітыка гэтай дзяржавы, якая ёсць, то і вялікая частка гэтых людзей прыстасоўваецца да гэтай палітыкі, так? Яны, ага, ну значыць, калі быць беларусам у сваёй дзяржаве, яно як бы, ну, нерэнтабельна, скажем так, ну то давайте мы будзем кімсьці яшчэ, давайте мы будзем ябачкамі, давайте мы будзем там яшчэ кімсьці. Вось, ну, не пазайздросціш, цяжкая сітуацыя. Таму вось гэтыя 4 я абазначыў такія плыні, яны ўсе абсалютна супрацьлеглыя, неспалучальныя, і тым не менш, яны ўсе з'яўляюцца вось у гэтым воблаку гэтага мыслення Беларусі, пра якое мы казалі. Ну так, але наколькі ўсё ж таки вот я вярнуся до самого пачатку нашай вот гэтай часткі нашай размовы, калі вы сказалі, што усвядомілі сёння раніцай матэрыяльнасць гэтага нематэрыяльнага такой штукі як мова. Ведаеце, 2 чалавекі канкрэтна, што я магу узгадаць, якія вот менавіта мову, вот одну мову, не побач там з нейкімі іншымі тезисами, а вот конкретно мову выставили, что гэта и есть наша нацыянальная ідэя. Гэта ваш коллега Альгерд Бахарэвіч и наша выдатная телевядучая Зінаіда Бандаренко. И ведаеце, я прыгадываю размову с літоўскім палітолагам, гісторыкам Русцісам Камунтавічысам, які сказаў, што менавіта літоўская нацыя
пабудавалася вакол адной ідэі, аднаго слупа, вот это, на якім трымаецца іх нацыянальны ўвогуле будынак, гэта мова. Але для беларусаў наколькі менавіта мова можа стаць складнікам узмацнення там нацыябудаўнічых працэсаў, умацавання ідэнтычнасці, свядомасці? Ну, асноўным бадай не зможа. На вялікі жаль, насуперак уяўленням вось тых жа самых нашых этнічных нацыяналістаў пачатку стагоддзя, адраджэнцаў, калі мова была яшчэ жывая і гаварыла на ёй асноўная частка насельніцтва, ну прынамсі вясковага, тады ім здавалася, што мова павінна быць. Ну, напрыклад, той жа Самойла, напрыклад, ён, Владзімір Самойла, аўтар кнігі «Гэтым пераможаш», 1923 год, эсэ. Я лічу, што гэта найлепшы тэкст, дзе сфармуляваная вось такая асноўная як бы нацыянальная ідэя, класічная, можна сказаць, беларуска. Вось. Я не тое, каб пагаджаўся з усімі ягонымі як бы фармулёўкамі, але лічу, што там это вельмі класна прапісана і мова там сапраўды займае вельмі важнае месца. Вось. У нас, на жаль, не так, як у літоўцаў. У нас адбылася вялікая вось гэтая русіфікацыя, так, мова саступіла свае пазіцыі, страціла на пэўны час прэстыж, вось яна цяпер яго вяртае, але гэта не ўсё так проста. На жаль, гэта працэс. Таму на дадзены момант казаць, што мова будзе важным складнікам, але яна не будзе тым асноўным слупом, вакол якога гэта все будзе ўзнаўляцца. Ну, бачыце, зноў жа мова, калі я кажу мова, я маю на ўвазе як бы дзве рэчы. Мова як суб'ект нейкі, это носьбіты мовы, актыўныя, прадстаўнікі этнасу беларускага. Вось. І мова як аб'ект альбо культура, альбо спадчына. Штосьці, што як бы пасіўнае, і да чаго мы таксама пэўным чынам ставімся. Вот. То бок залежыць ад актыўных менавіта носьбітаў мовы, наколькі яны здолеюць вось гэтую сваю ідэю менавіта этнічнага нацыяналізму патлумачыць як штосьці неабходнае для ўсіх астатніх, для небеларускамоўных, умоўна кажучы, беларусаў. Вось. Я назіраю гэтыя спробы, як людзі тлумачаць, і вельмі так это, ну, удала, мне здаецца, тлумачыць неабходнасць беларускай мовы, што гэта адзіны наш шанс супрацьстаяць расійскаму ўплыву. Галоўнае, я з гэтым згодны. Галоўнае толькі як бы не пераацэньваць гэты шанс і зразумець, што Расія нават пасля вайны яна нікуды не дзенецца, і што нашыя мары пра тое, каб, ну, я бачу некаторыя там у інтэрнэце прыгожыя карцінкі, што там, значыць, паводле межаў Расіі, замест Расіі акіян. Значыць, я разумею, што гэта як бы такі wishful thinking, як бы мара многіх, напэўна, людзей, бо так было б прасцей, бо сапраўды. Але трэба глядзець праўдзе ў вочы і зразумець, што Расія, якая б яна ні была, яна там застанецца. І яе культурны ўплыў, якому мы ў свой час, беларусы, паспрыялі значна у 16, 17, 18 і іншых стагоддзях, калі арыентаваліся на Маскву, хутчэй, ну не ўсе, але пэўная частка. Мы гэта вот цяпер спрабуем заднім числом, што называецца, кампенсаваць, падкрэсліваючы нашыя традыцыі агульныя з палякамі, літоўцамі, украінцамі, Рэч Паспалітую і так далей. Ну, зрэшты, украінцы таксама былі аднымі з тых, хто мацаваў якраз расійскую дзяржаву і меў наадварот канфлікты ў той час з палякамі, да і з тымі ж беларусамі, літоўцамі. Вось, такім чынам, як бы Расія нікуды не дзенецца, вось, і таксама трэба рэалістычна будаваць сваю, у тым ліку, палітыку нацыябудавання з увагай на гэты факт. Таму што іначай, ну, нікому не хочацца, каб мы атрымалі нейкія там ДНР у сваіх версіях, правда? Ніхто не хоча гэтага мець, вось, таму гэта будзе для палітыкаў такі вельмі, ну, складаная, я думаю, задача, як сфармуляваць нацыянальную ідэю так, сапраўды, каб яна была інклюзіўнай. Вось у гэтым як бы і ёсць задача, і, можа быць, заслуга людзей, як Мацкевіч, так, тым, што вось яны так спрабуюць пра гэта глябальна як бы думаць. Хаця, вот калі вы згадаеце 90-е, вось паміж гэтымі плынямі этнічным нацыяналізмам і грамадзянскім увесь час ішла палеміка. Так? Я сам, дарэчы, хутчэй да грамадзянскага нацыяналізму належаў. Вось я акурат такі хацеў спытацца, ці, на вашу думку, не мінуў час этнічнага нацыяналізму? Ну,
бачыце час яно такое, мы ж глядзім з нейкай вузкай перспектывы. Я не выключаю, што калі калі чалавецтва не перайдзе там наогул на 3-4 мовы асноўных, так і наогул не знікнуць это маленькія мовы, то наадварот, мне здаецца, што будзе рэнесанс і на новым тэхналагічным узроўні вось гэтая шматмоўнасць стане просто асноўнай, basic skill, чалавек в прынцыпе будзе не аднамоўны, а шматмоўны, тому што ён ужо сёння расце ў такой інфармацыйнай прасторы, якая непараўнальная з той інфармацыйнай прасторай пачатку там 20-го стагоддзя, калі была одна газета, прыйшла ў вёску і ты глядзеў, на якой на мове напісана. Ага, по-беларуску, по-руску, ці можа по-польску, калі лачынкай. Ой-ой-ой, а не, по-беларуску. Значыць, сёння абсалютна іншая сітуацыя. Сёння такая сітуацыя, як тое, што Жбанкоў пра культуру гаворыць. Кожны сам сабе можа наклікаць так званы гэты плейліст і выбраць, што яму больш пасуе. І тут мы бачым, тое ж самае будзе, што тычыцца тоеснасці. Тоеснасць будзе гнуткая, яна будзе ўключаць в сябе элементы, не ведаю, там, нейкай духоўнай, нацыянальнай, этнічнай, яшчэ чагосьці. Гэта якраз тое, супраць чаго выступае, дарэчы, вось гэтая дзяржаўная палітыка імперій. Я маю на ўвазе расійскую, напрыклад, імперію. Ім вельмі важна захаваць вось гэты свой мірок, і ў інтэрнэце, і паўсюль, каб захаваць вось гэтую лаяльнасць гэтай папуляцыі, каб абмежаваць яе тоеснасць выключна на нейкую там расійскую, великарускую, каб яны ўспрымалі всіх астатніх як ворагаў, каб не адкрываць гэтую прастору. Бо лягічна было, калі людзі ў тэхналагічным грамадстве, яны будуць, у іх будзе большы выбар, і яны не будуць слухацца аднаго нейкага цэнтра. І ў такім разе, я думаю, што у беларускай тоеснасці шанс, вядома, ёсць, ён не будзе настолькі. Мы ніколі ўжо не прыйдзем, я думаю, да такой класічнай, мне здаецца, дзяржавы, калі там монаэтнічнай, так? Калі будзе адна нацыя, адзін народ, адна мова. Гэты час, як вы кажаце, прайшоў. Але ў нейкім сэнсе на новым вітку развіцця гэтай спіралі гэты час яшчэ вернецца і нейкім чынам будзе рэалізаваны. Наша зараз задача захаваць вось гэтую культуру, мову, што мы маем, для того, каб просто яна дажыла до гэтага часу і не пагублялася. Для гэтага, в прынцыпе, мы і ўжываем, і пішам, і тэхналогіі ўжываем, і ўсё астатняе. Дарэчы, узгаданы Абдзіраловіч і яго цякучыя формы, все это такое. Я, ведаеце, прыгадаў яшчэ размову, была добрая з Павлом Церашковічам, які таксама закрануў гэтую тэму, і ён казаў, што, як это ён сказаў, тэрмін яго, калі не памыляюся, абраная ідэнтычнасць. Это калі, ведаеце, там паляк нараджаецца палякам, чэх чэхам, а беларус нараджаецца, а потым у пэўны момант ён абірае сабе ідэнтычнасць, кім ён будзе: рускім, літоўцам, палякам ці беларусам па астатачнаму прынцыпу. Так вот, усё ж такі, калі все ж звяртацца, шмат я чуў пра тое, што Абдзіраловіч, конечно, маладзец, для свайго часу ён добра все сфармуляваў, але час гэты прайшоў, ужо новыя там умовы, ўсё па-новаму. А ці ўсё па-новаму? Не думаю, што ўсё па-новаму, шмат па-новаму, але Абдзіраловіч для мяне асабіста захоўвае актуальнасць, несумненна. Я яго вельмі люблю. Вось гэта ягоная ліючаяся форма, якая нагадвае вечны прынцып дао, так? Які ніколі немагчыма спыніць, які не мае, у прынцыпе, нават імя. Гэта просто, геніальная канцэпцыя. Я перыядычна ў той жа час я знаходжу ў розных там мысляроў іншых краін. Гэта свайго кшталту, такі пратэст, так, супраць тагачаснай вось гэтай бюракратыі, супраць вось гэтай дзяржавы такой, якая, в прынцыпе, прывяла да Першай сусветнай вайны, так? То бок, гэта выдатны, нават калі б гэта была утопія, ўсё адно гэта выдатны інструмент супраціву вось гэтым. То бок, гэта элемент, які ён жа там кажа, што не павінна быць імперыялізму, нават беларускага, это раз. А па-другое, што творчасць не павінна спыняцца, увесь час павінны формы змяняцца, так? Не павінна быць тое, што я называю льючаяся норма. Это
это вось якраз уласцівае Самойлу. Это ён кажа, што павінны быць ясныя каштоўнасці, ясныя просто перспектывы, значыць вера адна, там вось мы павінны быць такія, і гэта мы пераможам. Абдзіраловіч кажа: не, мы люди творчыя, давайте будем, так сказать. Вот. І я думаю, што якраз вось гэты падыход, ён для тэхналагічнага грамадства, падыход Абдзіраловіча Канчэўскага, ён больш пасуе, вось, і яго немагчыма так лёгка палітызаваць і злоўжываць ім, я маю на ўвазе з боку нейкіх вось гэтых так званых вялікіх наратываў. Вось тое, што называюць постмадэрнісцкія філёзафы. А вось гэтыя вялікія наратывы, ну, менавіта нацыянальны наратыў, я таксама вось у гэтай сваёй YouTube лекцыі таксама так крышачку разабраў. Вось, калі ўзяць слова нацыя, то фактычна мы знойдзем у нацыянальнай ідэі, ну, як мінімум 3 складнікі, вось, якія вельмі важныя для кожнай з гэтых вот накірункаў, кожнай нацыянальных ідэй. Гэта, ну, найперш дэтэрмінацыя. Вось, это адчуванне, што мы прадвызначаныя месцам свайго нараджэння. Вось, вот вы кажаце, паляк нараджаецца палякам, чэх чэхам. А пытанне чаму? Ён не нараджаецца, не, ён ходзіць у школу, ён як бы таксама набывае гэтую ідэю. Гэта нам здаецца, што это натуральны працэс. Не. Вось, калі б ягоныя бацькі ва ўзросце 3 гадоў пераехалі кудысьці, вось, вот як у выпадку там маіх, напрыклад, продкаў, якія пераехалі в Аргентыну, вось, то іхная тоеснасць бы змянілася, і гэта было б лягічна, таму што это было б як бы гэта ліючаяся рэч, зноў такі. Вось, то бок, а у нас як бы у большасці людзей адчуванне, што гэта дэтэрмінацыя ад слова тэрмінус, як бы мяжа, што вось знаходжанне этой тэрыторыі нас нейкім чынам вось ахоўвае ад усіх, так сказаць, няшчасцяў, і мы ім як бы прадвызначаныя. Вось, потым это адна нацыя, дэтэрмінацыя, потым ёсць дамінацыя. Это значыць тое, што нам эта тэрыторыя тут і цяпер належыць, і мы яе кантралюем. А калі мы яе не будзем кантраляваць, а нехта іншы будзе кантраляваць, значыць всё, мы згубім, так сказаць, сваю зноў жа ідэнтычнасць, не будзе нам шчасця. Ось. Потым ёсць яшчэ такая вера, як прэдэстынацыя. Мы верым у тое, што у будучыні, калі мы будзем трымацца вось гэтых ідэалаў, гэтай тэрыторыі, вось у будучыні наш агульны лёс супольны, ён будзе шчаслівы. То бок ніхто не фармулюе нацыянальную ідэю для того, каб паказаць, што вось мы будзем змагацца, вось, а потым знікнем. Хоп, як народ. Не, усе вераць у тое, што мы разам будзем, так сказаць, і нашыя нашчадкі будуць жыць у будучыні. І гэта абумоўлена якраз нашай слаўнай мінуўшчынай. Вось, это тое, як адзін беларускі мастак-анархіст ужывае такое слово «прагардзіцца». Мы павінны прагардзіцца мінуўшчынай для того, каб, значыць, паверыць у будучыню. Яго зваць Уладзік Бохан. Я не хочу просто без крэдытаў запазычваць яго ідэю. Вось, дык вось гэта ўсё гэта складнікі нацыянальнай як бы ідэалогіі. Яна не ёсць як бы такой нейкай вот спантанна-натуральнай, да? Вось. Ёсць яшчэ там такая рэч як рэінкарнацыя. Мы нават у гэта падсвядома верым. Мы верым, што вось у нас родзяцца новыя каліноўскія, новыя купалы, так, прыходзяць, новыя таленты ўвесь час, як бы, але это нібыта это паўтарэнне таго, што ўжо было. То бок, я ж кажу, вось гэта ідэя нацыі, гэта такая big picture, якая з'ядноўвае між сабою мінуўшчыну, сучаснасць і будучыню, нейкім такім лягічным, лягічны наратыў, нейкі, у аповед. І вось гэта называецца вялікім наратывам. Вось. Дык вось для того, каб гэты наратыў меў нейкі шанс кагосьці яшчэ пераканаць, ён павінен увесь час развівацца, прыстасоўвацца пад патрэбы актуальныя людзей і увесь час фактычна мяняцца. Вось вы паглядзіце, напрыклад, як у залежнасці ад палітычных сваіх перакананняў усе па-іншаму будуюць мінуўшчыну. Так? Усе па-іншаму вось гэтую дэтэрмінацыю вызначаюць. Вось мы з вами будзем казаць пра ВКЛ. Вот. А хтосьці адкрые абецэдарскага і будзе расказваць пра вечную еднасць славянскіх народаў. І гэта ягоны наратыў, ягоная версія мінуўшчыны. Вось. Хтосьці будзе казаць там пра нейкія там балта-славянскія племянныя саюзы. Вось. Хтосьці будзе казаць, што там, я не ведаю, беларуская дзяржава, ну, адным словам, там сфармавалася ў Савецкім Саюзе. У кожнага свая нейкая версія мінуўшчыны.
Вось яна падганяецца под патрэбы. Так вось мне здаецца, што наша задача як інтэлектуалаў менавіта прапанаваць людзям як мага больш інклюзіўную і як мага больш як бы ліберальную свабодную версію мінуўшчыны, якая не будзе нікога з гэтай мінуўшчыны як бы выдаляць, у якой не будзе, скажем так, неправільных беларусаў. Бо у нас, на жаль, ёсць такія тэндэнцыі вось вельмі вот ідэалізаваць штосьці, да? Вось то католікаў, то праваслаўных, то уніятаў, то яшчэ штосьці, так, то вось перыяд ВКЛ, перыяд Рэчы Паспалітай, вось кожны по-рознаму на гэта ўсё глядзіць. То бок я як чалавек, які як бы у маладосці прайшоў перыядам анархізму і быў знаёмы з калектывам газеты навінкі і, так сказаць, пад уплывам іх там доўгі час знаходзіўся. Вось мяне нават вот эта ідэя нават як бы гісторыя дзяржавы і дзяржаўнасці мяне нават не настолькі цікавіць. Мяне цікавіць менавіта гісторыя культуры, гісторыя як бы этнасу самога па сабе. Вось і я вот нават у гэтай кнізе, якую зараз прарэкламую, так, вось кніга «Там, дзе нас няма», это самы мой першы раман, які я напісаў адразу пасля таго, як эміграваў фактычна. 4 гады я яе пісаў. І вот там я выклаў усе свае вот ідэі наконт Беларусі, але ў такой форме, што я фактычна прыдумаў такую як бы краіну і прыдумаў такую цікавую філасофію, прыдумаў пад яе, карацей, нацыянальную ідэалогію. Вось, дык гэта ідэалогія, она фактычна такая, негвалтоўная і падазрона нагадвае буддызм, да якога я дайшоў нашмат пазней. Вось, але як бы рэкамендую, гэта не так даўно выйшла вот у ініцыятыве Сейбіт. Вот слухаю я вас, глядзець, куды свет каціцца. Шчур, оказывается, анархістам быў. Бахарэвіч вось гэты весь з сябе такі не падыдзі да яго, у панк-гурце граў. Куды не паглядзі, там і ўсяго хапае. Але я вярнуся да вашага тэзіс, не вашага, але вамі зараз агучанага, прагардзіцца. Слухайте, вот глядзіце, спытацца у беларусаў, вот каго ты назовеш з гістарычных герояў Беларусі, там не беручы, конечно, там можа быть какого-нибудь там, я не веду, Машэрава ці там вот часы у такой, а вот з гісторыі Беларусі, безумоўна, назовуць адразу Каліноўскага, падумаўшы назовуць Касцюшку, можа быть там кого-небудзь яшчэ аднаго там ці там двух максімум, падумаўшы цяжка, мала хто, але назове. С одного боку, то есть вот как бы пантэон герояў, раз, два и как бы и все. С другого боку читаюць беларусы, пачынаючы са школы, беларускую класіку літаратурную, і шо яны там читаюць? Пра беднага няшчаснага гаротнага беларуса, які там у лапцях праз непагадзь, праз балоты, з заскарузлымі руками і нагамі, некуды праз вякі, праз стагоддзі прэ сваю крыўду. И думаешь, а чым ты будешь прагардзіцца тут? Так, можа быть, мы самі вінаватыя і вы у тым ліку, як нашчадак пісьменніцкага цэху, у тым, што как-то вот особо і нема, как бы, чым прагардзіцца, і так думаешь, аж хто мы такія? Беларусы, что там у нас там ёсць? Было нейкае ВКЛ, але зараз пагаварыце з вільнюскімі таксістамі, і вам раскажуць, як літоўцы заваявалі беларусаў і ўсіх астатніх і стварылі Вялікае княства Літоўскае. Я разумею, як бы, слухайте, прагардзіцца, я думаю, это легітымная патрэба, асабліва пасля пэўнай колькасці куфляў піва, але я думаю, што як бы зноў жа вось гэтае уяўленне такое першапачаткова як бы анархісцкае, якое ў мяне у пэўным сэнсе да сённяшняга дня застаецца, як бы яно пра тое, што ганарыцца, як бы гледзячы буддыста наогул ганарыцца, это як бы не зусім тое, што робіць чалавека чалавекам, так, умоўна кажучы, па-перша, па-другое, калі ўжо ганарыцца, то варта ганарыцца уласнымі дасягненнямі. Як бы, што такое уласнае дасягненне? Гэта дасягненне, якія чалавек, яму пашанцавала тут і цяпер зрабіць з дапамогай вялікай колькасці іншых людзей, так, чалавечага калектыву. То бок, зноў жа, мае нейкія дасягненні, яны не толькі мае. У гэтым сэнсе ганарыцца тым, што
намі як вось нейкім калектывам тут і цяпер. Вось прыклад 20 год, вось гэтая беларуская салідарнасць, гэтая здольнасць да самаарганізацыі, вось гэтая як бы такі імпэт, пасіянарнасць, так, раптоўная, якая ў беларусах з'явілася, вось гэтым абсалютна як бы мае сэнс ганарыцца. А ганарыцца тым, што там нехта, не ведаю, Кастусь Астрожскі надзеў там нейкія латы, сеў на коня, паехаў, выстраліў, з'ехаў, вярнуўся, паклаў там столькі тых, а тут яшчэ сваіх палову. Ну, як бы можна, хтосьці мае такі як бы склад менавіта як бы з гэтым атаясамляецца. Ну, нас як бы вучаць, разумееце, мы выраслі ў асяроддзі і нашай дзяржавы як бы ў асяроддзі такіх вось суперніцтва паміж вялікімі вось гэтымі ідэалогіямі, там, не ведаю, імперыямі, яны ўсе сваіх вось гэтых герояў пруць там на першы план, вось, а мы вырашылі ў 90-х, што будзем іх задаганяць, што ў нас таксама ёсць такія, натуральна ж ёсць, у нас ёсць і свае там ваяводы, якімі можам як бы пры жаданні ганарыцца. Вось толькі, ну, я ганаруся, калі чытаю, напрыклад, тэкст Кірылы Тураўскага і знаходжу там для сябе цікавую думку. І той факт, што мы б з ім, калі б сустрэліся, адзін аднаго просто не зразумелі, тому што ён гаварыў на настолькі адрознай мове ад мяне, што просто ну не факт, што мы паразумеліся. І нават не гледзячы на тое, што нарадзіліся вось геаграфічна там у адным і тым самым рэгіёне. Вось. Але тым не менш я ганаруся тым, што ў нашай традыцыі быў вось такі духоўны пісьменнік, абсалютна цікавы, які па-свойму інтэрпрэтаваў некаторыя прыпавесці, якія маюць буддыйскае паходжанне. Я, дарэчы, у адным са сваіх стрымаў пра гэта кажу. Напрыклад, вось, альбо многімі іншымі менавіта культурнымі дзеячамі ганаруся. Ну, там уже пачынаючы ў новай беларускай літаратуры іх шмат. Я абсалютна разумею, чаму людзі, дарэчы, ганарацца Каліноўскім, тому што Каліноўскі быў ўсё-такі першы, хто сфармуляваў ідэю беларускага этнічнага нацыяналізма, плюс яшчэ з сацыяльным такім падтэкстам, так? Вось пра гэта Сергей Абламейка выдаў цудоўную кніжку. Вось, по-моему, так і называецца Кастусь Каліноўскі і фармаванне беларускай нацыянальнай ідэі. Вось, абсалютна слушна, то бок вось гэты зварот. Да, так сказать, наогул, як бы, чаму я все-таки кажу, што этнічны нацыяналізм? Таму што вот это вот, толькі тады зажывеш народзе шчасліва, калі маскаля над тобой не будзе. То бок вось это як бы адзін з першых як бы лёзунгаў таких, так, вот фармулёвак беларускай нацыянальнай ідэі, вось, ён і не мог быць іншы ў той перыяд. Вось, потым Купала, натуральна, гэта як бы людзьмі звацца, не быць скотам, абсалютна, вот, дарэчы, тое, з чым я атаясамляюся, напэўна, найболей, это вот якраз Купала ў заклік не быць скотам. Вось, толькі мне здаецца, што ў сучаснасці ён бы ўжо павінен быў гучаць па-іншаму. Ён павінен быў бы гучаць не быць робатам. Вось, таму што тую ролю у вытворчасці, так, якую выконваў калісьці вот у сельскай гаспадарцы жывёла, так, у беларуса, так, была фактычна вот адзіная, каго мог беларус эксплуатаваць, это была жывёла. І вось была метафора, што гэтак як мы жывёлу выкарыстоўваем, дык нас паны, значыць, і ўлада выкарыстоўваюць, это мы для іх вось гэтыя жывёлы. Ну мы ж людзі, мы павінны не быць скотам. Вось. Ну я гэта разумею па-свойму, это значыць не быць просто нейкім вось такой падлюкай, як бы не быць чалавекам, які нейкія ўчынкі подлыя робіць іншым, быць чалавекам просто для другого чалавека. Вось. І сёння у нашай сітуацыі тэхналагічнай это ўжо фактычна азначае не быць робатам, таму што як бы вось у ролі колішняй скаціны цяпер выступаюць менавіта вось гэтыя бездумныя штучныя прылады, ну як бездумныя, яны ўжо надзелены да пэўнай ступені інтэлектам. Вось, але ў іх няма сваёй уласнай суб'ектнасці, сваёй волі, гэтак жа як не было фактычна у жывёлы, так яна была пазбаўлена. І вось мы сёння фактычна, гэта мы ўжо, яны замяняюць ужо нас, людзей у пэўным сэнсе, таму што гэта ідэальныя як бы працаўнікі, так, яны паслухмяныя, яны выдатна хутка выконваюць задачы, вось, і чалавек ужо імкнецца прыстасавацца пад гэты вобраз, для того, каб быць рэнтабельны, патрэбны, запатрабаваны, ён ужо, так сказаць, глядзіць, як мне хутчэй зрабіць гэтыя курсы, каб просто вот вытрымаць гэтую канкурэнцыю
канкурэнцыю, так, і ўжо не думаю, як бы няма часу на ацэнку як бы маральнага аспекту, нейкіх задач ці загадаў, якія перад вами ставяцца. Вось просто бездумна, так, по прынцыпу войска. Сапраўды, як гэтыя роботы, у меня калісьці была песенька такая, чорныя роботы якраз про гэтыя разгоны 90-х гадоў, вось, якіх я быў сведкам, про АМАП фактычна. То бок, ну, вось, гэтага пазбегчы, каб не быць бяздумным выканаўцам чыёйсьці волі. Тады вось гэта падмурак першы, я б пачаў вось гэтага як бы фармуляваць нашу нацыянальную ідэю, не быць робатам, як бы быць чалавекам, думаць насамрэч, узважваць. Вось. Ну і таму вот я настолькі як бы цаню менавіта гэтую купалаўскую ідэю. Ну а потым былі вось Абдзіраловічы і Самойла яшчэ, хто мне таксама здаецца вельмі як бы важны ў гэтым. То бок не выпадкова, да, што людзі вот Каліноўскага лічаць сапраўды героем такім. Давайте до Каліноўскага коротенько можа звернемся строку такого цікавага, як мне падаецца, мне цікавага аспекту, улічваючы ваш буддійскую філасофію. Дарэчы, вот узгадалі Абламейку, а Смалярчук лічыць, дакладная цытата, якая мяне зачапіла, што гэта не Кастусь Каліноўскі сфармуляваў беларускую нацыянальную ідэю, это беларуская нацыянальная ідэя сфармулявала і сфармавала Кастуся Каліноўскага. Ён как бы тлумачыць, чаму ён так лічыць, але не буду зараз тут паглыбляцца, тым больш, што гэта яго думкі, а не мае. Але ці не падаецца вам, што паўстанне Кастуся Каліноўскага было заўчасным і непатрэбным, як і паўстанне 20-го года, маецца на ўвазе цяпер, як і можа быць стварэнне БНР і слуцкі збройны чын, як і Олег Латышонак сказаў, і паўстанне першаснае салідарнасці ў Польшчы. Маўляў, ну было відавочна, што не будзе поспеху. Ну, што маглі зрабіць паўстанцы з косамі супраць арміі расійскай імперыі, супраць Мурав'ёва-вешальніка з яго войскам? Зразумела было, што нічога не зробяць, але людзі паўсталі, паляглі, былі высланыя ў Сібір, сышлі ў польскасць, сказаўшы, ўсё, мы тут белаляхі, да гэтых беларускіх спраў не маем ніякага дачынення. А не было б гэта. Ну, займаўся б Каліноўскі яго паплечнікамі, адукацыяй беларускага народа, вось прасоўваў бы гэтыя тэмы, ажаніўся б са сваёй дзяўчынай, наражаў бы дзяцей, ніхто б па Сібіры косткі свае не параскідаў і гэтак далей. Ну, тое ж самае і датычна 20-го года. Не сядзелі б мы зараз у Варшаве, а працягвалі б там працаваць у рэчышчы мяккай беларусізацыі і ўсяго астатняга у Мінску. А так, ну вось. Што думаеце? Это вельмі цікава. Я насамрэч, ну вот шкада, што я не гісторык, у мяне былі б нейкія аргументы, а так я толькі магу інтуітыўна па ашчушчэнням, значыць, сказаць. Ну, я знаёмы з гэтай тэзай Латышонка, вось, якая мне адразу спадабалася, у прынцыпе, што вось такая адназначная ацэнка паўстання 63-го года, вось, яна, напэўна, ну, павінна быць крышачку скарэктаваная, так, з розных больш поглядаў глядзець. Я разумею, што калі гэта убудоўваецца ў міт нацыянальны, то там як бы не можа быць двух меркаванняў, павінна быць адно. І трэба аддаць належнае нашым беларускім, скажем так, сацыялістам пачатку стагоддзя і тым, хто пісаў потым як бы расійскія падручнікі, што яны змаглі гэты міт Каліноўскага убудаваць у афіцыйную савецкую ідэалогію беларускую і прадставіць Каліноўскага менавіта як барацьбіта з царызмам. Ось. Не змагара просто з расійскай імперыяй, а менавіта як бы сацыяльнага правадыра. Вось. Іначай мы может быть, сёння не ведалі, хто такі Каліноўскі, па шчырасці. Мы б лічылі яго нейкім там польскім дробным кімсьці. Паўстанцам паводле Марзалюка, польскім паўстанцам. Вось. Так, а як бы вялікая як бы заслуга ў тым, што сапраўды і абгрунтавалі і сапраўды Каліноўскага, што называецца, вярнулі беларусам, так, менавіта ў гэтым.
пытанне, як бы гэта все магло развівацца, як бы, ну, кажуць, што гісторыя не ведае умоўнага ладу, вось, а той, хто не гісторык, нават не мае права так разважаць. Мне было б, конечно, цікава. Я не маю адназначна пра гэта меркаванне. Тое самае 20-й год. Але як бы мяркуючы, вядома, што 20-й год не меў шансу на поспех, як бы з прычын і ўнутраных, і знешнепалітычных, так. Унутрапалітычная была якраз вось раз'яднанасць усё-таки вось гэтых двух нацыяналізмаў, так, этнічнага і грамадзянскага. Як бы мала працавалі як бы з грамадствам як цалкам, мала казалі пра сацыяльны нейкі аспект, так, не ведалі людзі, што такое там, не ведаю, страйкаваць, як трэба ўласна змагацца за свае правы. Вось, ну, адным словам, это ўнутраныя былі прычыны. Знешнія былі, вядома, таксама прычыны. Гэта прысутнасць несупыннай Расіі. Вось, я думаю, што нейкі шанс, магчыма, быў там у першыя тыдні, але это трэба было вельмі хутка дзейнічаць. Потым ужо ўсё, ужо просто зрабілі стаўкі ў Крамлі на Лукашэнку, і ад таго моманту ўжо было бессэнсоўна, в прынцыпе, штосьці рабіць. Прынамсі, я тады так гэта ўспрымаў, і сёння гэта так успрымаю. Але значнасць 20-го года менавіта вось у гэтым, што мы маем чым прагардзіцца ў сучаснасці. Вось. І нават той беларускі мастак, які вось пра прагардзіцца так крышачку як бы са скепсісам глядзіць у мінуўшчыну, так вось на 20-й год ён глядзіць якраз як на несумнеўны момант менавіта паўстання, так сказать, беларусаў, усведамлення прыналежнасці да нацыі. Менавіта як бы 20-й год, ну, можна так спрошчана сказаць, стварыў як бы нацыю, так. Вось, я не памятаю, ці выходзіла в эфір ваша вось гэтая перадача до 20-го года, можа быць, і ўжо выходзіла, так? Выходзіла. Там яшчэ быў такі Максим Гарюнов, по-моему. Так, я памятаю, так. Вось, але, ну, вось кажу, калі яшчэ до 20-го года гэта можна было б успрымаць сур'ёзна, як бы вось гэтае пытанне, а ці ёсць беларуская нацыя, то пасля 20-го года ўжо не мае сэнсу як бы сапраўды у гэтым сумнявацца. Так вось у гэтым якраз і значэнне 20-го года, ва ўсведамленні як бы людзьмі таго, што яны сапраўды належаць да нейкай вось еднасці калектыву, вось, так, нават вось такія вот буддысты перакананыя, як я, вот мяне як хваляй просто там гэта выплеснула на вуліцу бегаць недзе тут у нас па Празе, арганізоўваць нейкія акцыі ўвесь час і штосьці дзесьці, а вот актыўна просто ўключыцца зноў у беларускае жыццё. То бок абсалютна гэта, ну, все мы памятаем, вот кого не спытайся, усе ведаюць, дзе былі 9 жніўня 20-го года, так, это просто моманты, пасля якіх як бы, ну, адмаўляць існаванне беларускай нацыі абсолютно бессэнсоўна. Таму 20-й год так. І я не выключаю, што у свой час паўстанне 63-64 года менавіта так падзейнічала на тагачасных палітычных як бы суб'ектаў. Я маю на ўвазе мясцовую беларускую шляхту. Тыя, хто атаясамлялі сябе вось тады з носьбітамі тых ідэй, на таго ж там Бахушевіча і іншых, яны ўсвядомілі сваю прыналежнасць да гэтай канкрэтнай зямлі і да гэтай культурнай традыцыі. Калі б гэтага паўстання не было, цалкам магчыма, што на ўзроўні там нейкіх вот там царкоўных школ, там вось нейкіх сялян, это ўсё праводзілася, але шляхта бы сябе ніколі не атаясаміла з гэтай ідэі. Яна па-ранейшаму глядзела б на Польшчу. Вось. А тут все-таки адбыўся пэўны пералом. Вось. І як бы гэтая сацыяльная група, ну вот возьмите Купалу таго ж, так, ён же ж таксама шляхты фактычна, то бок як у Бахушевіча, як вось гэтае пакаленне, то бок гэта было вось менавіта важна з гэтага гледзяча. Тое, што это была параза, ну так яно, як бы я кажу, гісторыя не складаецца з адных перамог. Але вот гэтыя змены, якія адбыліся з беларускім грамадствам, з беларускай нацыяй у 20-м годзе, пачынаючы вось менавіта з гэтага усведамлення сваёй ідэнтычнасці, вот гэта паглыбленне самасвядомасці і працягваючы, можа быць, нават адкрыццём беларусамі свайго беларускага для сябе, тыя ж самыя дваровыя сустрэчы, калі адкрывалі для сябе і беларускую музыку, вау, Вольскі, 3 чарапахі, абалдзець, 25 гадоў лупіць ужо Вольскі, ну вот яны для сябе адкрылі нарэшце. Там літаратараў, там тэатры, я не ведаю, чаго, гісторыкаў з іх расказамі. О, так мы, оказывается, подворшай та гэтым маглі настучаць, там ці філасофію, там нічога не понятно, но очень интересно, Мацкевич, лупі дальше. І гэтак далей. Все гэта прекрасна. І тут вось у гэтай кніжцы
якая вот акурат такі утрымлівае размовы 20 і там 21 года, пераважная большасць маіх суразмоўцаў казалі, пасту ў цюбік не запхнеш, змены незваротныя. Наколькі незваротныя? Ну, заўсёды, так сказаць, недзе ў калідорах Лубянкі і Крамля там могуць прыдумаць спосаб, як вось гэтую пасту, ну, не запхнуць у тюбік, а нейкім чынам скарыстаць так, каб вот просто паказаць, што ну так, а вы ж, можа быць, хацелі все-таки русский мир. Вось, ну, то бок дэзінтэрпрэтаваць як бы рэальнасць як бы ва ўгоду сваіх нейкіх ідэалагічных установак. Але я думаю, што гэта вельмі складана зрабіць, і што ніякая там прапаганда при ўсіх этих методах сучасных вымывання мозгов все-таки не здольная вот живую память, эмоцыйную память людей просто вот стерці и переписать. Вось, это, по-моему, просто нереально. Вось. То бок, так, я згодны з тым, што в этом сэнсе пасту ў тюбік не запхнеш. І пытанне якое? Пытанне ў тым, наколькі доўгай будзе вось наша з вами эміграцыя. Таму што эміграцыя гэта все-таки такая штука, яна вось энтузіязм даволі хутка праходзіць, і гэта пытанне аднаго-двух пакаленняў, калі пачынаюць все-таки людзі асімілявацца, губляць повязь з нейкай там краінай паходжання, вось, губляць повязь з ідэаламі ранейшага пакалення. Вось, то бок все-таки як ні круці, заўсёды змены павінны прыходзіць з сярэдзіны грамадства, то бок з самой краіны. Як бы недавно один, напэўна, ну, грузинский хлопец малады на выставе про палітвязняў падышоў і пытаецца у беларусаў: вот скажите, беларусы, парайце, а як нам звонку змяніць сітуацыю у самой краіне? Вось. Ну, гэта надзвычай складана, так? І вядома, чым раней адбудуцца змены у краіне, тым лепей. І тут вельмі важна, як бы, ну, вось захаваць вось гэты міт 20-го года у добрым сэнсе, то бок захаваць контакт з грамадствам у Беларусі, так, нейкім чынам, каб не забылі, каб не было гэта ўсё як бы выцесненае вось гэтай вось хваляй прапаганды расійскай, вось гэтай ваеннай, вось гэтай ўсёй вот лухтой. Вот, то бок гэта добрае пытанне, таму што калі вось гэтага, калі ім удасца зусім забыць, вось у гэтых дзяцей перавыхаваць, даваць вот это все аўтаматы ў руки і зноў саветызаваць іхныя мозги, вось под русский мир их так затачыць, тады мы можем сказаць, што вось праз одно-два пакаленні, 3, Беларусь уже будзе зусім іншай краінай, і мы будзем зусім іншыя. І тады вось гэта згубіцца, вось гэты патэнцыял 20-го года, ён застанецца толькі там на паперы, дзесьці ва ўспамінах, а ўжо не будзе жывой памяці. Вот. І зноў прыйдзецца як бы ад пачатку, з нуля пачынаць вось гэты працэс як бы абуджэння нацыянальнага. Вядома, не хацелася б, каб так было. Вось, хацелася все-таки гэты патэнцыял нейкім чынам выкарыстаць. Ну так, да, сапраўды, таму што у нас сапраўды такая перарванасць у свядомасці, у веданні гістарычных падзеяў. Там тыя, хто пачынаў адраджэнскія рухі там у 80-х, мала ведалі пра адраджэнскія рухі там 60-х, а тыя, хто у нулявых, там 80-е, как бы мало там, конечно, что. Але давайте там троху наближаючыся до завершэння. Яшчэ тут две тэмы. Першае, все-таки я вярнуся да мовы. Я разумею, что для вас асабіста мова гэта працоўны інструмент. Тут акурат момант, каб вы показалі яшчэ две свае кнігі, дзякуючы гэтаму інструменту, якія вы стварылі. Это вось две апошнія кнігі спадара Шчура, спроба эксперыментальнага канструявання сябе. Дарэчы, у мяне ёсць гэтыя кнігі, чытаю, пакуль толькі першую яшчэ не асіліў, ну, але вот працую над сабой і над кнігай. Але з вами зразумела, са мной зразумела, у мяне таксама гэта працоўны інструмент. Для астатніх беларусаў в эміграцыі навошта яна гэтая мова? Ну, трэба займацца сацыялізацыяй, легалізацыяй, вырашаць іншую купу праблемаў. А тут асабліва для тых, хто как бы мовай гэтай не заганяўся і не карыстаўся, жывучы ў Беларусі. Што ім тут за мяжой яна? Гэта цудоўнае пытанне насамрэч,
І зноў жа мова гэтая будзе працаваць не проста як сама па сабе, то бок для пачатку яна будзе сімвалічнай, яна будзе сімвалічна паказваць нашу прыналежнасць вот менавіта да той краіны, каб людзі ведалі, адкуль мы паходзім, адкуль мы прыехалі. Вось калі до 2020 года ніхто, ну мала хто ведаў, дзе дакладна гэтая Беларусь, асабліва там на захадзе, чым далей на захад, там Францыя, Іспанія, там уже такія ўяўленні пра ўсходнюю Еўропу слабенькія былі. Вось, а пасля 2020 года ўсе ведаюць. Дык вот вось каб абазначыць, каб нас не блыталі, скажем так, з тымі ж расійскімі мігрантамі, якіх таксама вельмі шмат, так заўсёды, ці там я не ведаю з украінскімі ці іншымі. Вось каб мы просто ведалі, што і мы ведалі і ўсе ведалі, што мы якраз да гэтай краіны адносімся, то нам было б вельмі як бы хораша. Ну разумееце, парадокс, так, вось маёй сямейнай гісторыі, пра якую вы ўжо магчыма чыталі ў першым томе. Мае продкі эмігравалі з Польшчы ў Аргентыну. У іх фактычна на момант эміграцыі не было ніякай тоеснасці. Яны ведалі, што яны не палякі, вось, і фактычна, а так яны былі тыповыя фактычна тутэйшыя. Бабуля лічыла ўсё жыццё, яна была непісьменная. Бабуля лічыла, што яна па-руску гаворыць, па-руску, не па-расейску, а па-руску менавіта. Вось, а дзед, яму пашанцавала, ён быў выключэннем, ён вучыўся ў Наваградскай гімназіі знакамітай, там рассаднік нацыяналістаў, так, там Барыс Кіт і іншыя. Вось, дык ён ведаў, што ён беларус, і ён дзівіўся, як это астатнія не ведаюць. Ён прыехаў у Аргентыну і это самае кажа нацыянальнасць, ён кажа беларус. Ён, кажа, дык вы белагвардзеец, вы, значыць, белы рускі, вы напэўна ад грамадзянскай вайны уцякаеце, значыць, так і напісалі белы рускі. Значыць, не было такого панятку. Дык вось вельмі мала хто з той эміграцыі меў нейкую тоеснасць беларускую. І яны вось у пошуках гэтай тоеснасці там вот і бадзяліся ўжо там з 30-х гадоў. І іхную тоеснасць сфармавала Другая сусветная вайна. Таму што калі, значыць, Нямецчына напала на Савецкі Саюз, яны раптоўна пранікліся вось гэтым патрыятызмам, ну плюс там ЗША там падтрымлівала тады Савецкі Саюз, так, саюзнікі, так, усе. Вот, і яны зразумелі, што вот яны савецкія, а там яшчэ былі, значыцца, і вот самае смешнае, яны калі, значыць, лічылі сябе савецкімі, вось, прыехалі ў Беларусь, вярнуліся ў 50-х годах, гаварылі на беларускай мове, той яшчэ, і бачылі вось гэтых беларусаў вакол, ну савецкіх беларусаў, і як бы і зусім іншыя мелі з імі як бы, ну і каштоўнасці, і па мове яны ўжо былі часткова расіфікаваныя, гэтыя мясцовыя беларусы. Вот, і яны як бы, ну, былі ў шоку, што як гэта мы вось такія, як бы, мы лічым сябе савецкімі, а па факце вы нас лічыце беларусамі. Вось, а мы вас лічым беларусамі, але вы як бы па факце ўжо саветызаваныя такія. Гэта насамрэч вельмі як бы цікава. То бок, каб нам не апынуцца ў гэтай сітуацыі. Бо да сённяшняга дня ў гэтай Аргентыне ладзяцца вось гэтыя святы, яны ўжо не ведаюць, як се называюць постсавецкія, цяпер постсоветыкош. І яны надзяваюць беларускія касцюмы, яны это самы танчаць беларускія танцы. А калі ты у іх спытаешся, а што это за культура, адкуль? Яны, ну не ведаем, мы постсавецкія, аднекуль адтуль. Это дзіўная сітуацыя. То бок нам трэба ведаць, што мы беларусы, ужываць як маркер беларускую мову, маркер сваёй прыналежнасці да гэтай культуры краіны, да гэтых падзей, канец канцоў, да нацыі. Вось, то бок нацыя, я маю на ўвазе вот палітычную, як бы так, тая, што якраз вот у 20-м годзе паўстала. Вось, таму адназначна практычнае значэнне беларускай мовы. А наколькі беларуская мова будзе патрэбная нам самім, каб утрымліваць, ну, асяродак свой, наколькі мы хочам сябраваць з астатнімі беларусамі, это ўжо, конечно, наш выбор. Я думаю, што няма нічого благога ў тым, каб падтрымліваць кантакты са сваімі, як бы, ну, супляменнікамі, так, это абсалютна натуральна. Вось, і калі яны падтрымліваюцца на беларускай мове, это добра. Вось, калі там зручней камусьці, напэўна, на іншай мове, ну, добра, але я б хацеў, каб беларускасць все-таки... Вы бачыце, што адбываецца ў самой краіне. Як бы, калі мы будзем на гэта так глядзець, як бы, безадказна, то культура можа і не захавацца. Вось зноў жа прыклад Аргентыны. Яны з'ехалі, як бы перачакалі там эту вайну, вось, і прапусцілі, што называецца, калектывізацыю, прапусцілі вось гэтую русіфікацыю,
камунікацыю, вось, і змаглі захаваць тую натуральную мову 20-30-х гадоў, якую ў заходняй Беларусі размаўлялі. І я змог яе пачуць, нарадзіўшыся ў 77 годзе. Вось, Ларыса Геніуш, вярнуўшыся з ГУЛАГу, вось, магла апавесці пра БНР тым жа людзям у 80-х. Вось. То бок гэта вельмі важна захоўваць вось гэтую пераемнасць і на нас адказнасць в гэтым сэнсе ляжыць, так, захаваць беларускасць, бо невядома што будзе ў Беларусі з беларускай школай, з беларускай мовай. Я глядзеў зараз відэа, хлопчыкі вясковыя, там у мае часы яны размаўлялі по-беларуску, цяпер яны гавораць амаль на чыстай расійскай мове. Вось, я дзіўлюся, як такое можа быць, для мяне это просто незразумела. То бок беларуская мова, так. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, таму на завяршэнне традыцыйнае пытанне, класычнае, ўсё ж таки нацыянальная ідэя ад Максіма Шчура гучыць як? Застануся верным сабе, не быць роботам, быць чалавекам. Як там, да, не будь роботам, амаль как бы колос 2.0. Так, можна сказаць. Дзякуй вялікі. Максім, вось гэтую кнігу, якую я ўжо раз прадэманстраваў у якасці удзячнасці за удзел у нашай праграме і выдатную нацыянальную ідэю і выдатную размову. Гэта ад Еўрарады, праграмы Ідэя Ікс, і мяне асабіста пры магчымасці перадам абавязкова. Ну і дзякуй вялікі яшчэ раз нашаму госцю, пісьменнік, перакладчык, паэт Максім Шчур быў у нас у праграме Ідэя Ікс. Читайте книги нашего героя. Ну и не забывайте про тое, каб думать Беларусь и не быть роботом. Дякую вялікі. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.